Праязныя атрымалі новы выгляд. Да свайго 75-гадовага юбілею Гомель-Абл-Аўтатранс запускае ў рэалізацыю білеты абноўленага ўзору. Набыць іх можна будзе з заўтрашняга дня. Дзейнічаць новыя праязныя пачнуць з 1 чэрвеня. Новыя бланкі выкананы на паперы з вадзянымі знакамі, змяшаюць надпіс 75 і лагатып Гомель-Абл-Аўтатранса. Таксама на білеце прысутнічае шэраг іншых ступеняў абароны, у тым ліку і з выкарыстаннем спецыяльнай фарбы, якая люмінісцыруе пад уздзеяннем ультрафіялетавых прамянёў. На думку перавозчыкаў, гэта дазволіць пазбегчы выпадкаў падробкі праязных білетаў. Па аналізу вы видели, што у нас зніжаецца рэалізацыя праязных білетаў, прычым многоразового пользования, так і разового. І как уже последний был звоночек, то, что мы начали обнаруживать билеты поддельные, которые, в принципе, было невозможно отличить от настоящих. То есть те степени защиты, которые у них были, они были устаревшего образца, и, ну, не знаю, эти люди, которые этим занимаются, они легко это обходили. Сегодня мы эти новые бланки реализовали, они уже имеют дополнительные степени защиты, их практически невозможно подделать, и мы надеемся на то, что наша выручка, собственно, которую мы получаем, она увеличится. У будучым новыя праязныя з'явяцца ў Мазыры, Жлобіне, Светлагорску і Рэчацы.